Добрый день, добрый вечер. Мы з вами в эфире. Распавядзіце, калі ласка, як нас чуваць? Хто да нас далучыўся? З вами зноў традыцыя і наша чарговая онлайн-сустрэча. Поставьте, калі ласка, ці плюсики, ці просто помахайте нам рукой, хто з намі, хто далучыўся. Поставьте плюсики, калі нас добра чуваць. Ну, будзем чакаць. Зараз ўжо лета, цёпла і складана людзей знайсці за камп'ютарамі, за эфірамі, але практыка паказвае, што эфіры часта праглядаюць ужо пасля, потому что мы гэта захоўваем, і гэта можна будзе пабачыць, можна будзе паслухаць. Я прадстаўлюся зноў, я Сяржук Догушаў, і буду сёння аб'яўляць удзельнікаў нашага эфіру і распавяду крыху пра мэту, чаму мы сабраліся. Менавіта падыходзіць ужо да свайго завяршэння наш краўдфандынг. І гэта будзе выданне кніжкі спадарыні Ларысы Рыжковай «Выхаванне спевака». Хто не далучыўся, можете яшчэ далучацца і падтрымліваць гэта выданне, таму што всім, хто падтрымаў, мы дашлем гэту чароўную кніжку. І сёння можна будзе, в прынцыпе, бліжэй пазнаёміцца з галоўным героем, з аўтарам гэтай кнігі Ларысы Рыжковай і задаць пытанні. Вось напрыканцы сустрэчы будзе магчымасць напісаць, задаць некалькі пытанняў, ну і пагутарыць. У нас з вами такая вечаровая сустрэча, спакойная, сяброўская, можна пагутарыць, паразмаўляць і больш даведацца пра унікальную методыку выхавання дзяцей у беларускай традыцыі. Я ўжо збіўся з падліку, які гэта эфір. У нас дастаткова было розных эфіраў, і гэта і русальны тыдзень, і лекцыі, і ось всім запомніліся казачкі, всім запомніліся такія дзіцячыя гульні, якія мы праводзілі са спадарняй Ларысай Рыжковай. І я перадаю сваё слово Надзеі Нортон. Яна працягне нашу сустрэчу. Дзякуй вялікі. Паглядзі, калі ласка, там у сабе, як у нас паказваецца, як мы паказваемся, на індывідуальны дакладчык ці не. Вось. Мы тут раскрываем сакрэцікі. Всем прывітанне. Прывітанне вам з далёкай Каліфорніі. Вось, дзякуючы такім нашым магчымасцям і зумам, і ютубам, гэтак далей. Зараз вось такія рэчы магчыма, што неважна з якіх часавых паясоў, вось, мы разам збіраемся. Я таксама хачу падзякаваць усім тым, хто падтрымаў ужо наша выданне «Выхаванне спевака», і тым, хто думае. Вось, потому что насамрэч у нас такая вось-вось з'явіцца унікальная магчымасць друку і такого даволі вялікага накладу. Вось, і гэта азначае, што у нас будзе магчымасць распаўсюду гэтага унікальнага дапаможніка, практычна па ўсёй Беларусі, потому что плануецца каля 1000 асобнікаў, і дзеля такога выдання гэта лічыцца, вельмі, вельмі шмат. Вось, так што мы спадзяемся, што гэта трапіць і ў дзіцячыя садкі, і ў розныя калектывы, і таксама проста да бацькоў як на Беларусі, так і па-за межамі Беларусі. Вось, і дзякуючы гэтай кніжцы, пра якую я яшчэ крышку больш распавядзела спадарня Ларыса, вось, мы ўсе навучымся спяваць. І як вядома, што песня, яна прыносіць такія, звычайна, вельмі пазітыўныя пачуцці. Вось, ты проста яднаешся і з сабой, перш за ўсё, і вось гучыш, твая душа гучыць праз голас. Вось, мне здаецца, гэта менавіта тое, што і будзе, і навучае гэта песня, і перш за ўсё гэта то, чаму нас навучае традыцыя нашага народнага спеву. Вось. А зараз я маю гонар прадставіць ізноў спадарню Ларысу Рыжкову, казачніцу, вось, стваральніцу унікальнага калектыва, які называецца «Калыханка» у мястэчку Міханавічы, што пад Менскам. Вось, кіраўнічкай якога яна з'яўляецца вось ужо больш за 30 гадоў, выхавала проста вельмі, вельмі шмат пакаленняў дзетак, які ўжо сталі дарослыя і ўжо навучаюць сваіх спяваць. Вось. І, ну, галоўнае, напэўна, жыць у гэтай традыцыі. Вось. І спадарня Рыжкова, ой, спадарня Ларыса, вам слова. Вось. Мы вельмі рады, што вы ізноў з намі. Добрый день и добрый вечер. Я сегодня захотела рассказать казку, якую я уже давно не рассказывала и амаль не рассказывала. Я ее рассказывала только, калі мы рыхтавалі тэлепраграму «Калыханка», і ў «Калыханке» я колісь на тэлебачанні 30 гадоў назад я эту казку рассказала. Она мне падабаецца, там так добра. Вельмі падабаецца. Значит, жылі некалі дзед і баба. У іх быў сын Марцін і каток Максім. Сын гэты быў хлопец няўдалы, ўсё на печы ляжаў, нічога рабіць не хацеў, дзеду з бабай не дапамагаў. Вось. А коцік быў такі спрытны, ўсё бегаў, лётаў, рабіў свае справы, мышак лавіў. Вось. Усё, што кату надо было, ён, так сказать, як коцік і рабіў. Вось. І дзед з бабай колькі там пажылі, ды састарэлі і памерлі, а хата тая без дагляду паступова згніла, развалілася. Ніхто яе не рамантаваў, ніхто яе не даглядаў. Вот. І астаўся гэты Марцін адзін на печы. Хаты ўжо няма, ён пасярод вуліцы на этой печы, як на караблі. І ўжо адзенне на ім усё патлела, і ён голы, як бізун, ляжыць на той печы. Ось. І аднойчы, што ён надумаўся, кажа таму коціку: «Ідзі ты, коцік, у горад і засватай мне там царскую дачку, жаніцца я хачу». Коцік кажа: «Якую я табе царскую дачку засватаю, ты ж вон ужо тут зусім і чорны, і гразны, і адзенне на табе патлела, ты ж голы. Якую я табе буду дачку сватаць, багацця у цябе ніякага няма». «А вот ідзі і засватай». Ну, што ж таму катку рабіць? Ён ужо, як он ўсё заботіўся аб гэтым хлопцу, дык ён і вырашыў, так што надо і тут нешта рабіць. Сабраўся і пашоў у той горад. А перад тым, як пайці, ён нацягаў этому Марціну на печку сальца там, калбаскі, хлебца, дзе з вёскі з этой нацягаў, дзе што знайшоў. Мышак нацягаў, што умеў, чтоб Марцін тут з голаду не памёр, пакуль ён будзе хадзіць у горад. І пайшоў у той горад, ідзе, ідзе. От ідзе лесам, і выскоквае яму насустрач зайчык. І зайчык кажа: «Коцік, а куды это ты ідзеш?» А коцік кажа: «Я ў горад іду». «А чаго ты ідзеш у той горад?» «А іду там, каб царскую дачку засватаць для свайго гаспадара Марціна Глінскага Папялінскага». Зайчык кажа, нет, я давно не рассказывала, троху зблыталася. Ён кажа: «Я іду судзіцца». А зайчык кажа: «А на што табе судзіцца?» Ён кажа: «Каб няпраўды не было. Бо ты паглядзі, як дзе сметанку хто зліжа, або каўбаску дзе сцяне, або сальца папорціць, то на каго скажуць? На кота, і падумаюць, на кота. А это ж не каты робяць. Это ж кошкі ўсё робяць». Зайчык кажа: «Мне таксама надо ідці судзіцца, возьми мяне з сабою». А коцік кажа: «А на што табе судзіцца?» «Но у нас таксама, — кажа, — няпраўда. Калі хто дзе эту кару на маладым дрэўцы абдзярэ, або якую морквіну цяне ды капустку згрызе, то на каго падумаюць, на каго скажуць? На зайца, а это ж не зайцы. Это ж усё зайчыхі робяць. Так вот пойду ў горад тоже судзіцца, каб няпраўды не было». Коцік кажа: «Ну ты что, один пойдешь?» А зайчык кажа: «Ну и ты ж один идешь». Коцік кажа: «Ага, я в город приду. У меня там знаешь сколько сватов, братов, зятёв, теток, дядек. Знаешь, я як пазаву ўсіх, там столькі іх збярэцца, што мне якой хочаш веры дадуць. Зайчык кажа: «Ну так я ж магу па лесу сабраць сваіх, так сказать, братоў, сватоў. Пачакай мяне крышачку, я сейчас прывяду». Пабег той заяц, крыку нарабіў па ўсім лесе. Дык тыя зайцы адусюль папрыбегалі. А лес жа вялікі, зайцоў ужо многа ў лесе. Яны ж добра плодзяцца. І вот пакуль яны там па лесе па тым беглі, дык зямлю да вады убілі, убілі зямлю да вады сваімі лапкамі маленькімі. А каб яны піць не хацелі, дык патоп бы быў, затапілі бы ўсё. А так яны напіліся, прыбеглі, і коцік павёў іх у горад. Тут прыйшлі яны ў горад да такой сцяны, якой быў закрыты гэты палац царя таго. Вот коцік кажа: «Зайчыкі, вас дужа много, вы пакуль вот идите в гэты сарайчык, пасядзіце там, пачакайце мяне, я схожу, сваю справу вырашу, а тады за вами прыйду». Ну, зайчыкі, он дзверы адчыніў коцік, зайчыкі шыбанулі туды, простыя такія, шчырыя зайчыкі, шыбанулі туды ў тую сараюху, а ён падышоў, дверцы зачыніў і на клямачку закрыў. А сам пайшоў, стукаецца да цара. Яго пытае: «Чаго ты прыйшоў сюды, кот?» «А, — кажа, — мне надо з царом пагаварыць. Я прыйшоў свайго гаспадара Марціна Глінскага Папялінскага вот, сватаць за вашу дачку, каб бы царскую дачку за яго аддалі». Ну, пусцілі яго з такой дзіўнаю просьбаю. Ён прыйшоў да цара і кажа: «Вот мой гаспадар Марцін Глінскі Папялінскі дужа чуў, што у вас красивая дачка і што разумная і працавітая, дык вот ён вырашыў з ёю ажаніцца. А вам подарочка прыслаў, хадзіце, пакажу». Ну, павёў таго цара ў той сарайчык. Цар паглядзеў у акенца: ой, там этих зайцаў адзін на адным, адзін на адным, адзін на адным, много іх. Думае: «Ну, шчыры падарунак, зайчаціна насмачная, і шкуркі, сколькі шкурак тых будзе з тых зайцоў». Ну, кажа, «дзякую твайму гаспадару», завёў этого кота Максіма да сябе ў палац, там яго накармілі добра, з сабою далі ў дарогу, торбачку сложили і правадзілі яго. Вот он выйшаў, пайшоў. І так той кот хадзіў яшчэ, то сумна будзе слушаць, але ён так яму і ваўку прывёз, і мядзведзяў прывёў. Тыя таксама хацелі ісці ў горад судзіцца, і ён прывёў по цэламу сараю і ваўкоў, і мядзведзяў потым. Вот. Ну і цар думае: «Ну, ўжо, відаць, багаты і спраўны этой Марцін Глінскі Папялінскі, надо, наверное, дачушке паказаць яго». Ну і кажа таму кату: «Ну ідзі ўжо, няхай твой гаспадар прыязджае сам ужо, хватит табе, свату, прыязджаць. Няхай сам прыязджае, мы на яго паглядзім, з ім пагаворым». Ну, коцік той пабег дадому, прыбег да той печкі, а Марцін там ужо паглядае, дзе той коцік, што такое парабілася, чаго яго няма, можа, шукаць надо ісці. А коцік кажа: «Давай собирайся, я засватаў табе царскую дачку, цар запрашаў цябе ў госці, каб на цябе паглядзець». А Марцін дурны, дурны, да соображае, кажа: «А ў чым жа я пайду, я во голый тут ляжу, шо, у меня адзення няма, як я пайду?» А коцік кажа: «Да ўжо ідзі, заказаў такую справу, так пойдзем, узяліся, так давай рабіць. А мяне прасі, каб я ісхітрыўся і выкруціўся, і каб усё было добра, пайшлі». Ну вот пайшлі яны ноччу, бо стыдна ж з такім голым ісці, нават па лесе. Прыйшлі яны туды ўжо у той горад. А там была рака каля горада. На беразе той ракі спала войска царскае. А ў кожнага воіна дзве шапкі. Одна на голове, другая ў запасе. Вот этой котик ночью тихенько, он же тихо, кот, усё робіць, он этой шапки все запасные побрал, принес этому Мартину, сказал: «Давай его мех, бачыш, ляжыць мех, раскрый мех и складывай туда этой шапки». Мартин наскладывал тых шапок. Кажа: «Теперь тяни вот на мост, мост, бачыш, праз раку, тяни, и становись там и стой. А калі мост поплыве, так ты шапки кидай». Ну, Марцін той стаў, ужо слухаецца таго кота, што ж. Взяўся за грудь, говори что-нибудь. Ну вот приехали они, да, стали яны як надо, а котик побег на берег, злавіў там под берегом рака вялізнага, таму раку привязаў вяровачку за лапку, за клешню, а другі конец вероўкі да дрэва на беразе і кажа раку: «Ты мне вот скопай этой мост, я тады тебе отпущу. А не скопаешь мост, так я тебе не отпущу». Ну, рак кинулся там клешнями своими копать тыя опоры моста, каб мост поплыл. Вось. Мост и правда скоро поплыл. А кот, и этот Мартин там стоит на тым мосте и шапки тыя кідае, плывут эти шапки, не вы, правда, там войско было недавно. Побег котик до цара, кажа: «Царь батюшка, что порабілася? Ехали мы до вас у сваты с Мартином Глинским Попялинским у карете. Мост ваш зламаўся, і карета потопілася, і войска потопілася Мартина Глинского Попялинского. И сам ён там у воде болтается, наверное. Ратуйте, помогите». Ну, той цар загадаў, каб запрягли карету, коней запрягли, і дачушка яго захацела ехаць паглядзець, што ж там за жаніх такі. Прыехалі яны на бераг і праўда глядзяць, там шапкі плаваюць, войска, відаць, вялікае было, много шапак плавала. І Марцін той плешчацца, бо мост ужо закуліўся, заваліўся, Марцін той плешчацца, памыўся хоць трохі, чысцейшы стаў. Царская дачка як глянула на яго, дык ён жа прыгожы, мужчына аказаўся прыгожы. Яна так засаромілася. Ну вот узялі яго ў карету, привезли. Вось так гэты коцік, бачыце, такую справу зрабіў. Царскую дачку аддаў за этого Марціна Глінскага Папялінскага. Вось. Такая казачка. Вот такі разумны быў коцік. Класна. Дзякуй вялікі. Я заслухалася. У меня таксама ёсць коцік. Вы пакуль распавядалі, то яна прыйшла, хадзіла тут вакол. Пачула, што пра сваіх распавядаюць. Вось, я таксама вельмі часта люблю, ну, неяк як бы за яе гаварыць, за яе думаць, ну, бо яна ж не гаворыць, ну, вот і якраз у казкі гэта вот адлюстравана, наколькі Колькі гэта там розуму у гэтых Да, катах. колькі розуму, да. Бо яго так бачыш, конечно, у вачах бачыш розум. Безумоўна, вось. Да, котика, да. Класна, Это вот я здорово. ведаю, мне в молодости, это я вот читала, вот это вот и казцы есть такая, что котик принес яму мышек наловил, а есть такие же истории, много есть по жыцці. Мне рассказываю, у молодости колись один пісьменнік, самадзейны пісьменнік, і он пісаў кніжкі і выдаваў, нейкімі сваімі там магчымасцямі карыстаўся. Ну, былі ж такія часопісы, якія друкавалі самадзейных пісьменнікаў. Ён друкаваў, ён расказваў, што была гісторыя, што аднойчы ён паехаў у нейкую вёску да свайго сябра. У сябра там дом быў пусты, ніхто не жыў там, адзін кот вроде там жыў. Вот. І ён, значыць, у тую вёску паехаў, каб яму ніхто не перашкаджаў, і ён пісаў там сваю чарговую кніжку. А у доме нікога не было, і ён сабе есці не варыў. Ён як сучасны чалавек каву, чай сабе заварыць, пап'е зранку, пячэньку там якую схрумкае, і ўсё. А кот это ўсё бачыў. І кот яму па некаторым часе ўжо стаў насіць на крылец кідаць мышак. Ён ноччу наловіць этих мышак, ему накідае этих мышак, бо не памірае з голаду. На, паеш. Так что это не толькі у казцы, увогуле ўсё праўда. Это ўсё некалі было, некалі здарылася і так трапіла, уразіла людзей, і яны, так сказать, это вот у казках это жыве, у песнях это жыве. То есть усё, што у фальклоре рассказывается, это вот просто сапраўдная гісторыя пра наша жыццё. Гэта праўда. Ну. Вось. Да нас пакрыху далучаюцца людзі, і я хацела яшчэ сказаць, што будзе магчымасць задаць пытанні. То есть вы можете іх просто напісаць у чаце, вось, і ўжо пасля і напрыканцы я зачытаю, спадарня Ларыса адпавядзе. Вось. І я ведаю, што вы падрыхтавалі яшчэ адну казачку нам. Да, так? да. Так? Я сегодня расскажу вам вот свои любимые казки. Это вот была дзіцячая такая казка для дзяцей вроде, і дарослым цікава. Эти казкі такія, што і дзецям цікава, і дарослым цікава слухаць. Значит, это казка про бабулю. Люблю я ее вельмі. Одна старушка некалі уздумала зарабляць грошы. Сын яе варуюць недзе нешта, як можна далей хавае, а старуха людзей этих, што у кого украли, вядзе туды, схову сынню паказваюць і за тое ж грошы бярэць з добрых людзей. Вялікая знахарка, наша старуха, кажет, на деревне, да я уже все люди все поехали, чтобы она то угадала, то это угадала. Вось. То поворожила на что. И надо ж, каб на тую пару, добра ў справы шлі, але на тую пару у пана у тамашняга кольцо скралі. І не так пану кольца таго жаль, а як дужа обидно, что это ж прыбліжэнныя люди такое зрабілі. Позваў ён тую бабу, паслаў за ёю карету, каб яна угадала, хто ж это украў. Вось. Прыехаў кучар за бабай, а ў яшчык кареты палажыў десятак яиц. Думаю, ці пазнаеце эта старуха, што на яйках сядзіць. Баба села ў карету, кажа: «Мякка мне, мякка, а сяжу я, як курочка на яйках». «Ить, старуха ты проклятая, угадала», кажа сам сабе ты кучар. Вот привезли бабу ўжо к пану ў двор, там кучар робіць ей такую подставу. З вароны зварыў суп. І суп атрымаўся яшчэ смачнейшы, чым курыны. Бабе поставили этот суп. Ці угадайце, на што з вароны суп есть. Вот баба сёрбает тот суп, сёрбает, сёрбает. Кажа: «Смачна мне, смачна, а попалася я, як тая ворона ў суп». Это на ворону про себе такую помолвку сказала. А кучар с тым поваром брязь перед ёй на колени: «Баб, это ж мы украли. Баб, не продай нас, баб, уратуй нас, не выдавай пану, а то ж гора будзе». Яна кажа: «Добра, помогу я вам. Толькі вы это кольцо у хлебе, у мякішы, дайте лебедю проглынуть, что он в озере плавает». Ну, яны так і зрабілі. «То ж глядзі, не обманите, — кажа баба. Ну, яны ўжо, дзе ўжо тут обманывать будуць, когда такая баба прозорливая. Яны ў мякіш этот кольцо схавалі і лебедзю далі, ён праглынуў. І тады ўжо баба кажа: «Паночак, голубочек, это ж лебедь ваше кольцо скраў. Лебедь, вунь, бачыце, плавае в азяре». Ну, пан загадаў, каб таго лебедзя злавілі, яго злавілі, зоб яму ўспаролі, кольцо тое дасталі. І пан ужо хоча бабу наградзіць. Вот. Бо дужа ёй удзячны. Што аказалася, што ніхто з прыбліжэнных людзей такога зла не зрабіў, што это лебедь, ну лебедь, ну лебедь ён і лебедь. Вось. А тут паніч малады падскоквае, яны ж маладыя нікому не вераць. Кажуць: «Папенька, эта старуха вас обманила, дозвольте, я яе спытаю». Пан кажа: «Добра, сынок, ідзі спытай». Вот паніч павёў ту бабу ў сад. А была вясна, в садзе ўсё цвіло, ляталі жучкі і мятлушкі. Паніч ходзіць, сарвець які-небудзь лісток. Ну, надо ж бабе нешта для адгадкі паднесці. Сарвець, не, обыкновенно. Тады сарвець які-небудзь цвяток прыгожы. Не, обыкновенно. А тут ляцеў майскі жук. Буз бабе, этому панічу ў лоб. Ён этого жука схапіў і бабе кажа: «Баб, адгадай, што ў мяне ў руцэ?» А баба кажа: «Ай, паночак, ай, голубочек, а попалася я, як тая жучка на мучку ў баранаву ручку». А барын малады як кіне таго жучка: «Угадала, старух ты проклятая, хадзем к папеньке». Вот прывёў яе. Да бацькі, бацька ўжо яе добра наградзіў, даў ёй грошы, даў ёй плацце добрае. Зноў сказаў, каб у карэце бабу з пачотам адвезлі. Вот прывезлі её ў вёску, яна дадому прыйшла, села і доўга ціха сядзела, больш не варажыла, не ўгадвала, не адгадвала, не шукала нічога, прапажы ніякія, таму што многа страху нацярпелася. Тады ведь не шуцілі. А яшчэ грошай тых панавых хапіла на доўгае сялянскае бесклопатнае жыццё. Вось такая казачка. Дзякуй, дзякуй, спадарыня Ларыса. Дзякуй, дзякуй. Я сидзеў, папіваў каву і слухаў казачкі. І я таксама. Ну тут, вядома, я уже думаю, трэба, мабыць, нам было ладзіць сустрэчу крыху пазней, перад самым сном, потому что надвор'е добрае, все і дзеці, і дарослыя дзесьці гуляюць у парках там ці ў вёску з'ехалі, сёння ж пятніца, але будуць глядзець потым. Ну, я, як адзін з куратараў, просто маю пытанне да вас. Одно пытанне, вось глядзіце, кніжка выходзіць, якія далейшыя вашы планы? Вось выйдзе наша гэта кніжка, якую колькі вы гадоў рыхтавалі, вось колькі доўжылася, раскажыце вось саму падрыхтоўку, як рабілася гэта всё. А як рабілася? Якія планы надалей, вось пасля таго, як выйдзе кніжка? Ну, я заўсёды, у меня есть усякія там блокнотики, ручачка ёсць у запасе. Як думка якая прыйдзе, я яе запишу. І так вот у розных блокнотах, іх было много блокнотаў, много насобиралася таких асобных недзе думак. Я записывала, вот записывала, записывала. А потым в областным доме творчасці працавала моя сяброўка Тамара Гаманюк. Вось. Я принесла ей это, почитала. Взяла, собрала з некалькіх там этих блокнотиков, надрукавала, набрала и на листочках принесла, показала. Вот что вот я так пишу, я спрабую написать свою программу. Ну, ёй спадабалась, она сказала: «Пиши далей». А потым там працавала Наташа Сухая, вы ж яе ведаеце, у вас её эфир быў. І Наташа тая Сухая тоже, ну, я ў дом творчасці-то прыходзіла, паколькі я працавала ў сістэме этой культуры областной мінскай. Прыходзіла па розных справах, яны мне чайку нальюць, пасядзім, пагаворым. Вось. І так неяк загаварылі пра тое, што вот ёсць, што я пішу, показала ім, што я пішу. А Наташа кажа: «Лариса Николаевна, вы это ўсё збярыце, што ў вас ёсць, да? И методику свою вот запишите, выпишите, постарайтесь еще более можно написать про вашу методику, як вы працуеце. А мы это выдадим». И вот мы довольно долго працавалі, я пока, пакуль это собрала, еще надо было подумать, як это ў кніжку, як это ўсё, так сказать, у кніжку класці. Помогала там Тамара Борисовна Варфоломеева, наша вядомая фальклористка, и она взялась зрабіць такую навуковую редактуру и, так сказать, ну, что называется, провести нас, пакуль мы в этой шлях пройдем и кніжку, вот я написала. Вот. І яшчэ за эту кніжку заступілася на пачатку, калі вот толькі першы прадукт зрабіла, написала нешта там. Это ўсё паглядзела Юлия Литвинова, она потым была редактором. И Юлия Литвинова: «Мне это цікава, я б хотела, каб это вот было, каб это было». Вот это вот от слов Юлии Литвиновой закруцілася ўся справа, і студэнцкае этнаграфічнае таварыства узялося ўсё это рабіць. Но яны разам з домам творчасці, з абласным, а ў дома творчасці ёсць такія магчымасці выдаваць раз на год там якія-нибудь метадычныя дапаможнікі, яны выдаюць і выдалі, но толькі 40 экземпляраў уже, мало же ж, яно разышлося, як заячае сала, уже давно. Есть такі нейкі беларускі анекдот про заячае сало. Ой, распавядзіце про заячае сало. А я сейчас буду вспоминать, я уже не помню. Там, значит, рассказывается про то, как ехал нехта на коні. Ой, Ну не добра, помню. нічога. И покуль ехали, человек рассказывал, что у него было столько сала, столько сала, столько сала. И, карацей, у конце разошлось, як заячье сало. То есть быстро зникло нешта. Так и книжки наши быстро зникли. Добра, ну я спадзяюся, мы з вами пачнем уже выходзіць у жывы эфір, не уже не эфір, а сапраўдныя выступы і канцэрты, і зычу, каб было багата выступаў, каб было багата прэзентацый кніг, і восенню, я думаю, еще больш будзе патрэба ў гэтым, людзі будуць збірацца, будуць прыходзіць. Я спадзяюся, мы разам зладзім спольнай прэзентацыі вашай кнігі. І я думаю, пры канцы хочацца ад вас, ну, можа, нейкае пажаданне да ўсіх бацькоў і дзетак, менавіта што трэба, каб беларуская мова гучала у сем'ях, што трэба, каб дзеці вось, далучыліся да нашай традыцыі, любілі сваё роднае беларускае. Вось што вы пажадаеце, што вы параіце? Ну, я параіла не саромецца гаварыць на сваіх, вот хто з вёсак выйшаў, там жа ў кожнай вёсцы ёсць свой дыялект, свая гаворка, сваё вымаўленне, славечкі нейкія ёсць такія казырныя, што называецца, свае мясцовыя, са сваёй мясціны, са сваёй сям'і, са сваіх бабуль, сваіх дзядуль, сваіх продкаў, вот каго вы яшчэ, ну, помніце, чый голас яшчэ помніце. То есть вот вельмі важна мову эту вот нашу беларускую, менавіта вот такую пластычную мову з інтанацыяй захоўваць. Для казкі вельмі надо мова з інтанацыяй. Бо калі гучыць вот мова з інтанацыяй, то что ты нібы ў тэатры сядзіш, да, і вот это у тебе спектакль перед тобой адбываецца, да, вот такі рассказ. Вот дзеці любілі казку, таму што ў казке яны ж добра ў іх, так сказать, уяўленне працавала, яны сабе ўсё это представлялі, таму любілі казку, таму што теперь можна мульчик паглядзець ці кіно перад, а раней вот эта мова, матчына мова, бабуліна мова замяняла это кіно і мульцік, это жывая чалавечая гаворка, цёплая, шчырая, ласкавая. Вось, так што много яшчэ захавалася, много ёсць людзей, якія помняць казкі, і мне, напрыклад, я сёння фрагмент сказки рассказывала, вот такая есть сказка про як падчарку маці загадала: «Отвязи свою дочку ў лес», да, помните это вот сюжет этой, у нас таксама есть такая казка. Вось, і а на что я это стала вспоминать? Вот и не помню. Ну, нічога, зато у нас з'явілася пытанне. Вось. На самым прыканцы. Я зачитаю. Так, і пытаецца Вольга Сямашка. Ці шмат зараз беларусы спяваюць сваіх песень? Ці паспрыяе кніга папулярызацыі спявання і якім чынам, на ваш погляд? Ну, я думаю, что и песню, и казку надо, так сказать, популяризовать. Это ніколі не будзе лишнее и не пашкодзіць нашей культуре, наоборот, ее, так сказать, забогатить. Так что я думаю, что надо. Надо. Бо мы, и калі мы не вернемся, там дети наши не вернутся, вот мы, бабули сегодняшние городские, не вернемся до казки, я про себе, то, можа, унукі, праўнукі вернуцца, будзе пакаленне, якое захоча чуць сваю гаворку сапраўдную, чуць сваю сапраўдную казку. Вот яна, сапраўдная каштоўнасць, якая адыходзіць, прападае разам з людзьмі, якія ведаюць этой казкі, песні. Так што надо неяк, так сказать, надо неяк ратаваць нашу жывую, менавіта жывую такую культуру, якая гучыць, якая гучыць, якая. Так, я таксама згодна. Ну і вось, дзякуючы вам, у нас ёсць такая магчымасць, дзе досвед на працягу багата гадоў, і менавіта практычны досвед. Гэта не тэорыя, а гэта менавіта практыка. І самае галоўнае, так, самае галоўнае, што на свет з'явіцца, можна казаць, першы такі метадычны дапаможнік па выхаванню дзяцей. Это вялікая каштоўнасць. Я думаю, не адно пакаленне і не все нашчадкі будуць вам, спадарыня Ларыса, казаць: «Дзякуй, дзякуй, дзякуй». Ну, калі вам удастся выдаць, то я скажу дзякую, і нашчадкі вам таксама скажуць, таму што это вялікая справа, тое, што вы робіце. Вот, что вы хочаце выдаць эту книгу, это вельмі хораша. Я так и думала, 40 экземплярами всё и закончится это. Ну, наша ж задача, каб эти кніжкі потрапілі ў садкі, у школы. Кожная сям'я, якая б хацелася далучыцца да традыцыі, да фальклору, да Каб была нашай такая магчымасць. культуры, да. Каб кожны мог сабе знайсці эту кнігу. Да. Вось. Ну і я ведаю, што з тых людзей, хто ўжо падтрымаў, багата людзей менавіта з замежжа. Так што кніга разыдзецца не толькі па Беларусі, а і яшчэ і па-за межамі. Што, конечно, ну, просто цудоўна на ўсе кантыненты трапіць. Так што загучыць беларуская песня по ўсяму свету. Ну так, тут трэба людзям яшчэ, конечно, пабачыць сапраўды, што мы казалі, што эта кніга не толькі пра песні, да, тут і пра выхаванне, і сама методыка выхавання, пра нашы абряды, пра нашы традыцыі, пра святы традыцыйныя. І вось самае, кажу, каштоўнае, што ёсць відэа всех гульняў, што можна паглядзець і паўтарыць, і пераймаць, і працягваць гэту традыцыю. Так, вельмі важна, што вось мультымедыа, просто чытаць кніжку таксама, вось я люблю кніжкі, у меня вось столькі палічак, дзе кніг столькі. Я вось люблю гартаць, калі бы это было толькі інтэрнэт-выданне, ну, мне падабаецца гартаць, напрыклад. А то, што яшчэ можна это пабачыць, паслухаць, вось это вельмі каштоўна. Так, Так, што я пагляджу. Што? Я пагляджу, ці ёсць пытанні, пытанняў, здаецца, няма. Таму будзем Вось. развітвацца. Дзякуй, Надзея, дзякуй, спадарыня Ларыса, дзякуй усім гледачам, хто былі з намі. Будзем сустракацца, і я веру, што мы хутка ўжо ўжывую пабачымся на выступах спадарыні Ларысы і гурта «Калыханкі» і на прэзентацыі чароўнай кніжкі «Выхаванне спевака». Так што да новых сустрэч, да пабачэння. Дзякую, дзякую. Усім здароўя, добрага настрою.